4 альбомы выпустили беларускія артысты. Ну что, отрываемся по полной. Лейба! 2 сапраўдныя, а яшчэ 2, за рэміксамі. Гітарыст Дзідзюля выдаў 13 новых кампазіцый, прысвечаных сезонам года. Усё прыгожа, меладычна, такая дарослая музыка для не надта патрабавальных слухачоў. А разбітае сэрца пацана выдалі 7 весёлых трэкаў пра сумнае. Шчыра кажучы, альбом мне не вельмі спадабаўся, пераслухоўваць яго не буду, хоць і гучыць ён вельмі якасна. Асобна адзначу песні «Мелавіца» і «Бедронка» за кранальнасць і гульню з беларускімі ды польскімі брэндамі. Але самая моцная старана РСП – гэта іх жывыя выступы. Пара хлопцаў спяваюць такія дурнаватыя песенькі, што тут такого? Але людзі на іх выступах проста шалеюць. Дарэчы, гурт вось-вось стартане тур.